Беларуска-польскае грамадскае аб'яднанне «Еўрарэгіён Белаверская пушча» існуе ўжо амаль 15 гадоў. Яго ўдзельнікі з беларускага боку Камянецкі, Пружанскі і Свіслачскі раёны, з польскага Гайнавскі павет. Агульная мэта – захаванне прыроднага комплексу Белаверскай пушчы, садзейнічанне развіццю міжнароднага турызму, стварэнне новых магчымасцей для занятасці насельніцтва прыгранічных раёнаў. Сумесныя пасяджэнні па чарзе праходзяць на тэрыторыі Польшчы і Беларусі. На гэты раз месцам правядзення сталі пружаны. Гаспадары да сустрэчы падрыхтаваліся і прапанавалі не менш за 1,5 дзесятка канкрэтных прапаноў для падачы сумесных заявак у Европейскую комиссию. В первую очередь в этих проектах и в их реализации мы видим привлечение инвестиций, что очень важно для Беларуси, ну и в том числе для нашего Пружанского района. Поэтому те направления, которые мы прорабатываем и сотрудничество, это работа по линии здравоохранения и по вопросам социальной защиты. Кроме того, мы думаем также работать по вопросам сохранения историко-культурного наследия. Гости з Польши наведали этнографічны музей сядзібу Пружанскі палацик. Для далейшага развіцця экспозиции тут необходна реконструкция. Побывали у мясцовым парку. Пружанцы мараць пабудаваць тут две пляцовки, концертную и дзіцячую з атракцыёнамі. Таксама абсталяваць месца для заняткаў фізкультурай для ўсіх жадаючых. Пазнаёміліся польскія партнёры і са спартыўным комплексам. Каля 300 дзяцей з населеных пунктаў Пружанскага района займаюцца тут рознымі відамі спорту. Мэтай гэтага сумеснага пасяджэння ў Пружанах з'яўляецца агульная ацэнка выкарыстання новых магчымасцей трансгранічнага супрацоўніцтва з бюджэту Еўрапейскай камісіі. Пакуль мы толькі выпрацоўваем магчымыя накірункі, але ўпэўнены, што нам пад сілу выпрацаваць і канкрэтную праграму дзеянняў. Такім чынам, многае з прапаноў беларускіх удзельнікаў аб'яднання «Еўрарэгіён Белаверская пушча» можа атрымаць рэальную фінансавую падтрымку Еўрапейскай камісіі і быць рэалізавана. Юрий Печур, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».